Непасрэднасць, іронія, глыбокі сэнс. Усе гэтыя эпітэты можна аднесці да настрою выставы «Акадэмія 100 плакатаў». У экспазіцыі 60 плакатаў самай рознай тэматыкі. Прадстаўлены працы мастакоў-педагогаў, студэнтаў Акадэміі мастацтв у Катавіцах. Мэта гэтай выставы заключаецца ў папулярызацыі плаката. Мы хочам зацікавіць людзей, гледачоў тэматыкай плаката, каб яны ведалі, што ёсць такая цікавая форма мастацтва. Арганізатары адзначаюць, адметнасцю гэтай выставы з'яўляецца той факт, што ўсе плакаты напісаны ўручную, а не пры дапамозе тэхнікі, як гэта робяць амаль усе сучасныя майстры. Польскія выставы ў Брэсце праводзяцца рэгулярна. Штогод Польскі інстытут у Мінску прапануе нешта новае. Мы очень тесно сотрудничаем с Генеральным консульством Республики Польша в Бресте, сотрудничаем с институтом польским в Минске. Мы с удовольствием с ними работаем, принимаем. Всегда это интересно, всегда это разное, всегда это что-то интересное. Во всяком случае, для жителей города Бреста это что-то новенькое. Цэнтральнае месца сярод прадстаўленых работ займае плакат, прысвечаны трагедыі Освенцима. У цэлым экспозиция даволі разнастайная. Кожны наведвальнік знойдзе нешта блізкае да сабе. Больше всего, наверное, отклик во мне вызвал плакат, посвященный Янушу Корчику. Это всего лишь изображение доски школьной, да, это черный фон, и это надпись, стилизованная под надпись белым мелом. И если кто-то знает о том, кто такой Януш Корчик и что он сделал для детей, то вот эти полосы колючей проволоки поверх, они очень символичные, и это впечатляет. Выстава будзе праходзіць у Брэсце до 24 чэрвеня. Анастасія Кудзіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».